У барацьбе з каранавірусам прафсаюзы шклоўшчыны аказваюць дапамогу пажылым людзям. Прынесці прадукты, купіць лекі або аплаціць камунальныя паслугі. Зараз бытавыя пытанні дапамогуць вырашыць валанцёры. У Шклоўскім раёне створаны рабочыя групы, якія аказваюць сацыяльную дапамогу людзям ва ўзросце. Нагадаем, што ім параілі часова самаізалявацца. Па магчымасці не выходзіць з дому, не наведваць паліклінікі, магазины і аптэкі. Таму зараз гэта вельмі неабходная дапамога. Профсоюзы Шкловского района активно включились в работу по оказанию помощи пожилым людям. У нас созданы рабочие группы в первичных профсоюзных организациях в каждой отрасли профсоюзных. Значит. Если ранее мы к нашим заслуженным ветеранам труда приходили на праздники поздравить, то сейчас у нас формат общения изменился. Это по телефону. Мы обзваниваем своих ветеранов и предлагаем им свою помощь по оплате коммунальных услуг, приобретению продуктов, лекарств. Вы знаете, хотя и вот это такая работа, и немного вот таких заявок, но они есть. И даже по телефону, как бы с ветеранами поговоришь, кто-то заказывал лекарства, кто-то продукты. Наша здымачная група далучылася да валанцёраў, і мы пабывалі ў вёсцы Клін. Спачатку ў краме былі куплены ўсе неабходныя прадукты па заяўцы: яблыкі, грэчка, мука. А потым едзем да дома пенсіянеркі Валянціны Панталёвай. Маска, пельчаткі, антысептык. Валанцёры строга выконваюць санітарныя правілы і толькі так ідуць да пажылога чалавека. От профсоюза позвонили мне сегодня, что приедут, привезут таблетки, какие что надо кому. Ну, это спасибо большое, что такая удобствие вот такое, что и дали горячую линию, что звонить куда, и привезли памятку, что делать надо, и это. Ну, спасибо, что не забывают. Ні кроку за парог. Вось асноўны заклік для тых, каму цяпер лепш пабыць дома. У нашым раёне ўсё зроблена для зручнасці і бяспекі. У рэжыме службы дастаўкі прафсаюзы працуюць амаль тыдзень. Пачалі з абтэлефаноўкі тых, каму можа спатрэбіцца такая дапамога, і па меры неабходнасці выязджаюць да людзей. Прафсаюзы і далей будуць аказваць усю неабходную дапамогу. Звярнуцца можна па тэлефонах, якія вы зараз бачыце на экране.